Прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў распавядаюць вам пра галоўныя падзеі тыдня вачыма і словамі твітарскіх. Вачыма. Галоўнае, што вачыма. Ну, як убачылі твітарскія сваімі вачыма і як іх інтэрпрэтавалі ў сваіх твітах. Твітарскія нічого не ўбачылі, толькі пачулі, убачыў толькі хтосьці адзін супрацоўнік ці супрацоўніца. Як мінімум 8 жанчын. 8 жанчын. Убачылі. Хто мы будзем высвятляць? Не трэба высвятляць. Гэта ўсё ж такі давай застанецца таямніцай. Мы ведаем, канешне, гэтых людзей, але тым не менш. Я не ведаю, калі што. Нічого не бачу. Толькі працоўная група. Гэта мы з табой абмяркуем пазней. Я бачыў шмат, нават больш, чым хацелася б. Але пачнем зусім з іншай тэмы, зусім з іншага твіта, які ўсё ж такі нас нейкім чынам настроіць на пазітыўны лад. Вось з якой краінай вы б параўналі Беларусь, шаноўныя слухачы і гледачы? Старшыня Палескага краю такое параўнанне прыдумаў ці падгледзеў, не ведаю. Еду сабе праз Швейцарыю, а ў полі зубры. Здаецца, павярнуў не туды і выпадкова патрапіў у Беларусь. Павярнуў не туды, гэта пра іншого героя нашай праграмы. Хто-небудзь бы яшчэ і сраўся, я табе скажу. Еду, бачу у полі зубры і думаю, так, а куды это мяне вязуць? Нам сняцца сны аб Беларусі. Аб Беларусі, але некаторым кашмары пра нешта іншае. І зараз пра это пагаворым. Ну, сябры, ну немагчыма было, канешне, абайці увагай. Цэлы тыдзень просто бурліць, шуміць увесь мусоляць гэты дык-пік стрыжака. Ну, дакладней, можа быць, іх было і некалькі, вот што я скажу. Можа быць, ён не адзін усім рассылаў, а розныя. Ты як думаеш? Я думаю, што розныя. Я думаю, што магчыма розныя, але... Ну вось, давай стартанем з твіта вось такого ад Мішы Джипсенкова. Мужики, ніколі не засоўвайце свой без дазволу у жанчын, у мужчын, у асабістыя паведамленні і чаты. У дзяцей нават з дазволам нельга. Нельга. Я бы так трошки больш лаканічна яго перафразаваў. Ніколі не засоўвайце без дазволу. Але ў дзяцей... Але ў дзяцей... Пра што это ўсё? Лёша Івашкевіч вось цытуе, пераказвае, глава самого важного фонда по сбору денег на политзаключенных высылает дикпики активисткам. По их словам, было минимум 7 таких кейсов. Ну, як табе? Ну что? Я яшчэ бачу, ведаеш, цытату з Андрэя, да всё, ты привязался. Значит, цытата з інтэрв'ю Андрэя Стрыжака, дзе ён распавядае пра свой заробак. Андрэй Стрыжак, гэты вось кіраўнік фонда самага важнага па збору сродкаў, дзе ён кажа, што, канешне ж, вельмі важна нічога такого не рабіць, бо ёсць рэпутацыя, і кожны такі ўчынак ён адаб'ецца не толькі на тваёй рэпутацыі, але і на рэпутацыі фонда. Бо, слухайце, мы жывім у публічнай прасторы, і ўсё ж такі некаторыя нават у твітары пісалі, што вось, навошта вы там змешваеце працоўнае і асабіста. Ну, не можа быць у публічнага чалавека ўсё ж такі... Асобна працоўнага і асабіста. Асобна працоўна, бо гэта ўсё ж такі пэўны эталон, нават калі гэта, ну, не ведаю, беларуская прастора. Ну, то бок, типа, неважно. По працоўных днях я нам міністра, а по выходных хожу, показываю эксгибиционист. Ну, может быть, у Беларусі, может быть, мы ж ведаем, што ёсць дэпутат адзін, які, у прынцыпе, потрапіўся на кіраўнік партыі, дэпутат, на... Ну, может быть, Стрыжак захацеў скарыць подвиги. Свой дикпик, пасля казаў яшчэ, што взломали яго тэлеграм-канал. Генитальный экстремист. Я лічу, что самый важный комментатор по гэтай теме это человек с ником генитальный экстремист. Піша, давайте до сур'ёзных пытанняў, ці можна расцэньваць атрыманне Бердзіка, ну,
Бирдик — это калі у цябе челюсть прыкрыты баначкай пілка. Есть розныя гатункі, оказывается, дикпиков. Спадзяюсь, открываем большасці нашай аўдыторыі вочы на гэтую тэму. Дык вот, ці можна расцэньваць атрыманне гэтага самого Бирдика у лічку ад Стрыжака асабістая як гуманітарную дапамогу ад Байсола? Не ведаю. Ведаеш, я бы ухваліў бы адпраўленне Стрыжаком дикпикаў або бирпикаў толькі ў тым выпадку, калі б грошы атрыманыя з гэтых дикпикаў ішлі на палітвязню. Напрыклад, ён, ведаеш, як некаторыя людзі, спартоўцы у тым ліку, на розных платформах выкладаюць свае фотаздымкі, відэа такого экстрэмальнага вострага характару за грошы. І такім чынам, зарабляюць грошы і, або сабе, або на нейкую добрую справу. Так вось, калі б Андрэй Стрыжак займаўся такімі рэчамі і кіраваў бы гэтыя грошы на палітвязню, дапамогу палітвязням, або нават дзецям палітвязняў, я так скажу, што, я думаю... нечым падобным ён займаўся. Ён прадаваў, наколькі я памятаю, піва, сабранае з розных куткоў свету, там, і вось гэтыя грошы ішлі на дабрачыннасць. Выслаў дикпик Андрэю Стрыжаку, піша нам Захар Касых. Так Андрэй атрымае гуманітарную дапамогу ад твітарскіх. А вось гэта таксама ты ухваляеш вось такую помсту ці не? Не, я ўвогуле помсту не ухваляю. Я ў гэтым плане па-хрысціянску. Трэба, ведаеш. Хочу сказаць, што калі табе даслалі дикпик, падстаў другую шчаку. Вось на месцы хлопца вось гэтай дзяўчыны. Так можа і не было хлопца. Нет, яна сказала, у мяне ёсць хлопец, Стрыжаку нават. І ён адпраўляе ёй свой... Я не чытаў гэты артыкул там. На месцы хлопца я бы пайшоў і Стрыжаку бы патлумачыў за дикпікі. Ты ж ведаеш, што ён казаў дзяўчынам, мужы прыходзяць і сыходзяць, а Стрыжак застаецца. Карацей, яго ўвогуле да сваіх жонак і дзяўчын, мне здаецца, лепш не падпускаць на всякі выпадак. Андрэй Стрыжак як адрэагаваў на гэта: рэчы, якімі я не ганаруся, напісаў ён, у жыцці кожнага чалавека ёсць ягоныя ўчынкі, што не дадаюць яму гонару. Я тут не выключэнне, за 40 гадоў жыцця маю ўчынкі і рашэнні, дзе я не меў рацыі. Ведаеш, я дапускаю, што чалавек мае права на памылку, і ён памыляецца, але нягледзячы на гэта, ён мусіць панесці за гэта адказнасць. Мне ўвогуле дзіўна гучаць гэтае прабачэнне, бо гэта, мне здаецца, прабачэнне, да, типа, а хто з нас не дасылаў дикпікаў в лічку, та? Напрыклад, я. Як бы... напрыклад, я, окей. Які мы з тобой сумныя. Людзі, Алексей, сумна жывем, сумна. Але маралісты, хрысціяне. Што ў аккаунт Чик-Чирик вы можете даслаць все, што заўгодна. Ты памятаеш, в першым сезоне нашай праграмы Паша настойліва вас лічыце патрэбным. Вось, значыцца, атрымліваецца такое прабачэнне, типа, ведаеце, все памыляемся, да, ва ўсіх ёсць такія ўчынкі, я не выключэнне. Да не, мне здаецца, што не ва ўсіх ёсць такія ўчынкі. Як бы і нават калі б яны былі ва ўсіх, гэту калектыўную адказнасць тут падгрыбаць, да? А што такого зрабіў? Ва ўсіх ёсць такія ўчынкі, да? Вельмі проста, ведаеш, так... сказаць, што ва ўсіх ёсць... Андрэй, не шчыра. Тое ж самае, што бачу такое меркаванне, што вось, мы тут, здаецца, у эфіры радыё расказвала, мы тут, значыць, спрабуем паказаць, што мы не барбары, што мы таксама частка беларусы, частка цывілізаванага свету, і гэтак далей. І тут вось паважаны чалавек дасылае свой джинджик, значыць, у асабістае паведамленне. Курча, але чаму я павінен адказваць за гэта? Не. Гэта абсалютна... Чаму іншыя беларусы мусяць адказваць? Чаму? Гэта абсалютна памылковая практыка ўсіх агулам, скопам записваць у, значыць, канкрэтныя рэчы. Як мусульман у тэрарысты, як украінцаў у змагароў за свабоду і вольнасць сваю краіну, неправда. Як беларусаў у нейкіх коцікаў. Неправда. То бок,
Беларусы коцікі, але не ўсе. Ну, конечно, як і не ўсе расейцы кепскія. Ой-ой-ой. Ладно, тут окей, але ну не ўсе мусульмане тэрарысты. Окей. Не ўсе немцы, значыць, паслухмяныя падаткаплатнікі. Не ўсе немцы любяць піва. Памятаеш, ёсць такая камісія па вяртанні? І ты прапануеш нам туды звярнуцца? Я прапаную, па-першае, Андрэю Стрыжаку даслаць туды свой дыкпік, вось, а па-другое, свой стейтмент. Вядомы твітарскі персанаж Наталья Качанова піша: асабіста разгляджу твою заявку ў камісію па вяртанні. А хтосьці бы хацеў, можа быць, важна правільны падыход, канешне, падабраць да камісіі, да. Правільных людзей. Да. Яўген Казарцаў піша: ведаеце, у чым адна з праблем, акрамя відавочнай харасменту? Ды проста пра гэта дастаткова людзей ведала, але ўсе доўга маўчалі. Чаму маўчалі? Вот я думаю. І далей жа, што адбылося? Пачалі накідвацца, да? А навошта вы ўвогуле пра гэта распавялі? Ну так. Вы арганізацыю там разваліце, вы паважанага чалавека, вы губазіку даеце контент. Господи, калі б мы думалі, што там напіша губазік, мы б, відаць, звар'яцелі па дарозе. Сидзелі бы і маўчалі. Не так я прадстаўляю сваю працу і працу журналіста ўвогуле. Ты пішы, канешне, але калі губазік там нешта зможа напісаць пасля этого, то ты не публікуй. Ну, нет, няма такой самацэнзуры у нас. Нет Назгул піша: як цікава, што на працягу паўгода нейкім чынам апынуліся атакаваныя ўсе галоўныя эмігранцкія праекты. Бачыш, як? А оказывается, гэта канспіралогія такая, да? Оказывается, атакуюць проекты. Да не, просто памятаеш... Оказывается, это была скаардынаваная акцыя. Памятаеш, Паша, на пачатку Чык-Чырыка, можа, у сярэдзіне там першага сезона мы з табой абмяркоўвалі, калі быў скандал там з чорнай кнігай Беларусі, калі ось пачалі. Я табе сказаў, колькі яшчэ ўсяго стане вядомым і выйдзе на чыстую ваду. Вось яно пакрысе... Ой, ну прызнайся, што дикпік Стрыжака ты не чакаў. Не, гэтага шчыра не чакаў. Але ну, чакай. Я ўпэўнены, што куча там шкілетаў у шафах да гэтага часу чакаюць на адкрыццё. Не, ну класна так, што ёсць такая канспіралогія. Вот чалавек на поўным сур'ёзе праводзіць нейкія паралелі, шукае нейкае агульнае паміж затрыманнем актывіста байпола, байхелпа, прабачце, да, затрыманнем актывіста байхелпа ў Беларусі, і там у яго знайшлі нейкія даныя, да, з рассылкай дыкпікаў Андрэя Стрыжака. І такі, вот тут вот это все звязана. Мне здаецца, праца ўсё ж такі ў такім рэжыме пастаяннага напружання, яна, ну, павадуе гэтыя памылкі. Не, ну лепш бы, конечно, не памыляліся людзі, але тут нічого не зробіш. Людзі, каб памыляцца. Буслік Хезлев Буслянка піша нешта вот падобнае, але не падобнае. Мінус Левончык, мінус Стрыжак, кучна пайшло. Нездарма ў дэмакратыях тэрмін прыдатнасці на пэўных пасадах усталяваны 4-5 гадоў. Пасля гэтага за чалавекам непазбежна назапашваецца столькі гаўна, што эфектыўнай ёсць толькі замена на новага. Ну, мне здавалася, што неяк не так, калі шчыра гэта працуе ў дэмакратыях. Як бы ёсць кадэнцыі, ёсць замены людзей шляхам там выбараў, але не таму, што назапасілася гаўна. У Польшчы дэмакраты і прэзідэнт-элект Польшчы Караль Наўроцкі у часе выбарчай кампаніі пра яго стала вядома, што ён зрабіў то, 5-е, 10-е, быў такім-сякім. І што? І выбралі. І выбралі. Ввогуле, мне здаецца, што ён то спецыяльна кідваў пра сябе, каб все падумалі, да наш пацан. Маладзец. Аджымае кватэры ў старыкоў. Але не ўсе палітыкі аднолькавыя. Нешта раблю арыджынал, піша так. Зянон нікому дикпік не дасылаў. Вось ён. Думайце, сябры. А Міха Сельін піша нам, паказвае нам, як бы мог выглядаць дасланы дикпік Зянона Пазняка. Бо Зянон Пазняк, ён же беларус старой генерацыі чалавек, карыстаецца факсам. Па-першае, факсам. Па-першае, калі ён чуе слова «дик»,
І у яго ўяўленні толькі жывёліна, пумба з караля льва. Конечно. І по факсу, калі ласка, вось вам дикпік ад Зянона Пазняка. І чэ, забыўшыся рука. Заміж персідскага ўзору дикпік Андрэя Стрыжака. Ну, все, класіка. Сур'ёзнае пытанне паднімае Юлія Матузова. Мне заўсёды было цікава, што матывуе мужчын дасылаць няпрошаныя дикпікі не ў стасунках. А ў стасунках? Якой яны ўяўляюць рэакцыю жанчыны? Гэта сапраўды неяк часта працуе і дапамагае зблізіцца? Мне, калі шчыра, таксама цікава. Якую чакаюць рэакцыю дзяўчыны? Типа, вау! Аллилуйя! Значыцца, што адказваюць на гэта твітарскі. Глядзі, прыкладна тое, што матывуе жанчын выкладваць цыцкі ды сракі на бусці ці OnlyFans. Прага прадацца падаражэй. Слухайце, ну... Я б тут не праводзіў нават... На бусці і на OnlyFans ты падпісваешся, ты грошы плаціш за тое, каб паглядзець. На чужыя весёлькі паглядзець. Але гэты тлумачатар не адзін такі. Калі дзяўчынкі дасылаюць фоткі сваіх грудзі, пытаецца у нас FM Юнтер, дык гэта ўжо харасмент ці не? Непрошаныя, так. Давай паглядзім. Твітарскія і на гэта маюць адказ. Камбег піша так, калі гэта твоя кіраўніца альбо асоба, якая можа паўплываць на твоё становішча, а ты гэтых цыцак зусім не прасіў. Глядзі сюды. Што я магу сказаць? Сітуацыі, канешне, розныя здараюцца. Ёсць яшчэ адно тлумачэнне. Мсціслаўская багема піша, ну дык гэта пра дамінаванне гісторыя. Мне здаецца, гэта тлумачэнне аднекуль з дзіцячага садку прыехала да нас. Типа, ну, дакладней, вобраз мыслення людзей, у якіх гэта пра дамінаванне, ён з дзіцячага садку. Ідзі сюды, паглядзі, што ў мяне ёсць, дзяўчынка. Пра фалічныя сімвалы тут можам расказаць. А ў цябе такога? Хто ведае спадара Кульпіна з універсітэта культуры, ён вельмі шмат пра гэта мае што сказаць. І паказаць тоже таксама можа? Не ведаю пра паказаць, і пра гэта гісторыя змоўчвае, але вся міфалогія фактычна і пабудавана вакол фалічнага сімваля. Вот это, я думаю, тут пра дамінаванне гэта мае. У часы, калі людзі не саромеліся яшчэ дэманстраваць гэта ўсё, да? Вельмі папулярнае меркаванне выказвае Яўген 666. Так тое самае, я не ведаю, на што ён рэплаець, але можна сказаць пра тых, хто гэта амаль не згвалтаваннем называе. То бок табе даслалі дыкпік у асабістыя, і ты ніфіга себе. Змарыўся. Забаніў спамерай усё, навошта столькі крыку, што дыкпікеры, што абражаны на іх, проста хворыя людзі. Ну, кожны свой дапушчальны парог, вось чулівасці. Ад такіх разважанняў, а што ты спадніцу кароткую апранула і на што ты спадзявалася вообще-то, да? Вось, ты ж, сама вінавата, да? Атрымала дикпік, сама вінавата, забані, маўчы, як бы, да? А што цябе зачапіла? Тебе брыдка глядзець на маё пузо, калі я хожу па горадзе раскрыты. Господи, дарэчы, ты бачыў гэтыя дикпікі сапраўды. Это, мне здаецца, ты ж разумееш, я не ведаю, як гэта робіцца, але сфотаграфаваць челюсть прыгожа. Это не так-то просто. Трэба пайсці ў студыю, трэба ў студыю ісці. Як-то ты я не ведаю. Ставіць кудысьці тэлефон. І тое, што я бачыў, калі шчыра, самага асноўнага не бачыў, калі шчыра. Я бачыў бирпик. Вось, і гэта просто, вот уявіць сабе, просто, значыцца, вот чалавек ляжыць на канапе, да, вот пузо яго, да, вот далей бутэлька піва стаіць, і голыя ногі, як бы, і вот ён ад твара ад свайго, вот ён гэта фотаграфуе.
Ну, я реально думаю, а что ты хочешь гэтым сказать и показать? Похвастаться. На какой эффект? Чем ты хвалишься? Пиво? Потому что у тебя есть пиво Берлинер Вайсен, блин. Вот пиво ты запомнил. Конечно. Наконт берпікаў, дарэчы, чалавек без дажджу піша, што ён чаламу адправіць хацеў той жа аматар піва. Так у берпікаў ёсць свая аўдыторыя, як бы намякае нам гэта твітарскі. Мне здаецца, што Сергей Вячеславович не абрадаваўся бы. А яшчэ пра берпікі Джипсенкоў. Асноўныя праблемы ў беларускім дэмакратычным руху за апошнія месяцы. Пашпарт прыкрыцця і банка прыкрыцця. Піва прыкрыцця. Але ёсць нюанс. Банка, конечно, таксама прыкрывае нейкую важную частку чалавечай асобы, нешта схаванае. Але Вероніка Андреева піша, дык пакажыце ўжо той дикпик. Ну, покажите. Не. Я ведаю, что я заўважыў... Нават мне тут не показывать. А яны маюць на Еўрарадыё. Попросил? И не показали? Попроси, может, вы зараз выйдем. Только я сыду, куда-нибудь подали. Я заўважыў такую цікавую тэндэнцыю. Тыя, хто бачыў дикпик от Андрэя Стрыжака, яны хацелі его разбачыць, так, як мага хутчэй. Не... Але тыя, хто не бачыў, яны такія... Так, покажите уже, хочешь поглядеть, что такое. Разговоров-то было. Великий мем на усе часы. Ну і вось, Міхась Ільін падсумоўвае гэту тэму. Так, піша ён, я працую на Еўрарадыё. Не, піша ён, я не бачу дикпик Стрыжака. А можа яно і да лепшага, Міхась. Міхась. Сур'ёзнае пытанне падымае карыстальнік Бай Максім. Дикпик ці дыкпик? Опа. Ну давайте ўжо, калі здарылася гэтая гісторыя, выйдзем з яе з нейкім здабыткам станоўчым. Нейкую асветніцкую функцію дадамо. Навучымся правільна гаварыць слова запазычанае слово. Дикпик ці дыкпик. Ты ведаеш, як правільна? Ведаю. Я паглядзеў майго любімага мовазнаўцу, спадара Вінцука Вячоркі. Ёсць выпуск Вінцука Вячоркі на тэму таго, як правільна гаварыць дикпик ці дыкпик. Дайшла гэтая тэма таксама, і ён сказаў, што правільна казаць дык-пік. Таму што, як ва ўсіх запазычаных словах з такой асновай, дырэктар, дызайнер... Мы не казалі ніколі дырэктар. Ведаеш, ёсць дырэктар. Але мы кажам дик. А дик — это наше беларускае слово, таму гэта дик. Дик — гэта дик. Да. Ну, гэта дик, гэта дикі кныр. А дык, дик. Like, in English we say dick. Ну, мягкое, да. Dick. Ну, это ж не дык, разумеешь? Это не дык. Карацей, калі сказаў мовазнаўца, то... Дык што? Дык што? Мовазнаўца сказаў, будзем ведаць, але нават у часе гэтага эфіру мы, мне здаецца, казалі ўжо па-рознаму, таму што язык сам паварочваецца на гэтае «дз», наша родная беларуская. Гаварыце дыкпік правільна. А можа быць, ведаеш, можна нейкі беларускі аналог прыдумаць. Гык-пік. Вот тут ужо не памылішся. І яшчэ адно сур'ёзнае пытанне ў звязку з гэтай сітуацыяй, яго паднімае карыстальнік хто-ніхто. А яшчэ смешна, што ўсе думаюць, што Байсол разваліцца без Стрыжака. Не ведаю, наколькі ягоныя якасці кіраўніка атрымалі арганізацыю, бо як член грамадства ён праявіў сябе ярчэй. Але я ізноў бачу ў гэтым гісторыю, калі не Лукашенко, дык хто? Я шчыра таксама як жа без яго тада? Это ведаеце, калі частка актывістак пачала патрабаваць сыходу, звальнення Стрыжака пасля такого патрабаваць. Вось, обліка маралі, да? Іншыя пачалі казаць, а як вам не шкада фонда нямецкіх дзяцей? Вам не шкада дапамогі беларускім палітвязням? Хто будзе аказваць? Ну, направду, ўжо быў нават каментар знутры самога Байпола пра тое, што Байсола, прабачце, спадар Азараў, я ўвесь час чамусьці уже другі раз кажу Байпола. Опа, а это можа быць рэйдерскі захоп?
Байсол, байпол, байпсол будзе. Не дай Божа, яшчэ адзін рэйдерскі захоп перажыць. Вось, карацей, працуе арганізацыя без аднаго там чалавека, стрыжак, гэта не стрыжак, неважна, застанецца працаваць, бо там працуе шмат людзей, напраўду. І забяспечвае всю гэтую схему. І рада дырэктароў, гэта не толькі Андрэй Стрыжак. Рада дырэктароў незразумела пакуль што это ўжо ўвогуле такое, калі шчыра. Няма у Байсола назіральнай рады. Няма. Да, няма борда. Ёсць нейкі дырэктарат, ніхто пакуль не разумее, што это такое. Дзе это прапісана, якія его юрыдычныя функцыі і гэтак далей. Але гэты дырэктарат быццам бы працягвае кіраваць фондам, все нормально і гэтак далей. Звярнуцца да іншага, вось да гэтых меркаванняў, што як вы топіце гэты фонд, топіце Стрыжака, значыць топіце Байсол. Ну гэта тыповая, мне здаецца, свядомасць людзей пакрыўджаных і лукашызмам і гэтак далей, бо мы привыкли, вот у нас один ёсць чалавек, які нам расказвае, што рабіць, плоціць грошы, даруе жыццё і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Ну не, на шчасце, на адным чалавеку жыццё не сканчваецца і не сыходзіцца, як і паўсюль. Як і ўсе гэтыя, ведаеш, размовы пра тое, што, напрыклад, а чаму это Светлана Ціханаўская мне не выплачвае дапамогу і не вучыць за мяне польскую мову. Это вот тое ж самае, што беларусы прызвычаіліся, што за іх хтосьці пажадана, каб гэта быў нейкі адзін чалавек, галоўны, і мы будзем маліцца і прасіць і чакаць, а раптам гэты небажыцель да нас звернецца і спусціцца. Вось так. Андрэй Стрыжак мяняйце сваю свядомасць, сваім дыкпікам нагадаў нам пра тое, што такое дэмакратыя. Ну я б разышоўся. Ну все, сябры, ну все. Да іншых навінаў. Давай, нормально. Што-небудзь нармальнае ёсць? Дзе навіны? У беларускага коміка, які паехаў з выступам у Марыуполь, спыталі самае лагічнае пытанне. Я так разумею, нафіга ты ўвогуле паехаў выступаць на акупаваную Расіяй тэрыторыю Украіны? А ты шо комік? Шо комік? О, это таксама мы дзіцячы садок, 3-я група. Што адказаў на гэта комік? Давайте паглядзім на скриншотах. Ну, па-першае, я шчыра скажу, першы раз чую пра такого коміка. Можа быць, ён, конечно, папулярны. Завуць яго. Дзякуючы на суперактывітару. Іван. А пытанне гучала так. Ваня, які у Марыуполь? Ну, нормальное пытанне в этой ситуации, адэкватное. Для мяне тут няма палітыкі, адказаў Ваня. Я толькі раблю сваю работу. Выступаю с камедыяй без нейкай палітычнай пазіцыі. Канцэрты для мірнага насельніцтва. Тое ж для мяне было б, калі б я як доктар дапамагаў і рускім, і украінцам недзе у тылавой лякарні, і мяне б за гэта прэсавалі. Карацей... Врачеватель душ. Карацей, як доктар. А вот афіша, як выглядала. Марыуполь, успели соскучиться. Слухай, такі заход як бы мае на ўвазе, што быццам бы не ў першы раз, калі ўжо сумавалі. Што не спадабалася твітарскім? Давай пройдземся. Відавочна. Олег піша, з дактарамі параўнаў. Відаць, у стэндапераў ёсць нейкая клятва Петрасяна смешыць кожнага незалежна ад краіны. Ні ў якім разе нельга адмовіць чалавеку у дапамогі мемам. Я не ведаю гэты вось стэндапер беларускі, кім з'яўляецца па адукацыі. Ну, так. бо відавочна, што прафесійных стэндапераў в сэнсе адукацыі, там, універсітэту стендапа не існуе. Але вось, напрыклад... Універсітэт стендапу, факультэт мемаў з 2000-х гадоў. Стендапер Антон Дзюбайла. Вось ён мае
адукацыю медычную. І вось ён мог бы так, напрыклад, сказаць. Што ён паехаў лічыць марыупольцаў. Але ён едзе лічыць у Беласток, у Познані, там, у Варшаву і так далее. Кожны робіць свой выбар, а Паўлюк Горбач скардзіцца, што пра беларускіх стэндапераў пішуць толькі калі яны памерлі ці паехалі з канцэртам у таксама вельмі глыбока. Марыуполь. Даў жа Бог праклён быць беларускім стэндаперам. І акторам. Яшчэ адна навіна. Вось ведаеш, там нехта скардзіўся на тыдні, што мала пішуць пра беларускую культуру. Так, правда. Хлопец у шортах заўважае. Вы хацелі больш контенту і музыкі на беларускай? Вам далі. Што вам яшчэ трэба? Змагары. Нейкі незразумелы тут ролик. А што ж гэта такое? Давай пачытаем тлумачэнне таго, што адбылося ад Лёшы Івашкевіча. Maybe baby. 10 інстасамку, для мяне гэта таксама некі іншы свет, да. Maybe baby 10 інстасамку под красно-зеленым флагом. При этом текст о том, что той придется выучить название страны Беларусь и строчки. У слязах ты зачапила мою радзіму, и гэта подла. Звару бульбу, и табе запихаю далей у горла. За стереотипы я разнесу тебе у трески. У понедельник дойдет до Лукашенко. Я бы для мяне это прагучала, ведаеш, як балерина капучина 10 тралалейла тралала. То бок дзве выканаўцы папулярныя ў Расіі, але адна з іх, я так разумею, з беларускімі каранямі. Гэта Maybe Baby. Яны там пасварыліся. Пачалі одна на одну там. Нормально. Поливать бруд. Да? Ну, это такая рэперская. И вось Maybe Baby выпустила видос с текстом по-беларуску. Причем я там добрая беларуская. Только один верш по-беларуску. Ну, частка такая даволі значная. Да речі, вось генітальны экстрэміст задае законнае пытанне. Мне нават страшна пытацца, як ты пра гэта даведаўся. Ну, я таксама паглядзеў, калі шчыра, чыста для эрудыцыі. Вось, реально, под чырвона-зелёным сцягам, і реально чытаю па-беларуску, у прынцыпе, там, ну, пару радкоў, там, чатверарадкоў. Ну, там шмат, реально. Эль Мундо пиша: все еще лучше какого-нибудь Левона Вольского. Так, по-перше, что значит какого-нибудь Левона Вольского? Алло, это что, выросли некие люди? Выросли люди, народившиеся после 2020. Народились на 20 годов позднее, после того, как Левон Вольский записал первый альбом. Отрымливается, да? Ох-ох-ох, ох-ох-ох. И логичная реакция от хлопцев. У шортах одразу бан за такое параўнанне. Абсолютно. Да, все правильно, по фактах. Бясконца далёкая, але ад таго не менш важная тэма зараз прагучыць у нашай праграме. Денис Лагунович заўважыў такі заголовок. Ну-ка. Пора понять, что Минск не для всех. Почему в столице перестали строить жилье эконом-класса? Вось, без дадатку пра жыллё эконом-класа... Перасталі будаваць Мінск-мір? Я не ведаю, і зараз разберемся разам з твітарскімі, але без дадатку пра жыллё эконом-класа выглядала, што нават гэта пра нас, пра людзей, якія з'ехалі з Беларусі. І ну вось, ну час ужо зразумець вам, ребятки, что Минск — это не для всех, да? Минск — это для минчан, разумеете? А мы кто, пробачь, с тобой? А мы с тобой же что? Варшавяки. И тут чужой, и там чужие, отрымливается. Сваняка. Тое ж пытанне, якое задаў ты, задае Яўген Зарожны. Волна в Мінск-міле на 1000 квартир. Волна — это, я так разумею, які дом. ЖК. Здаравенны, да? Гэта ўжо прэміум ці яшчэ не? Слухай, з гэтага Мінск-міру ўвесь час прыходзяць нейкія навіны пра тое, што там то затапіла, то развалілася. То там да, то нешта яшчэ іншае. Карцей, ну вось, пакуль будзе Мінск-мір... Нормальнае элітнае жыллё. Высокай якасці. Алекс Шэдаў сур'ёзную заўвагу робіць. Хацець жыць у сталіцы — гэта своеасаблівы індыкатар узроўня недаразвітасці краіны. Наўрад ці большасць немцаў марыць жыць у Берліне, а палякаў у Варшаве. Затое для беларусаў гэта адна з мараў паступіць, адвучыцца, знайсці
працу і пабудавацца у Мінску. Жыццё атрымалася, як кажуць, да? Ведаеш, я ведаю толькі адзін гатунак людзей, якія нават пасля таго, як адвучыліся ў Менску, мне казалі, што мы не хочам тут жыць, мы хочам вярнуцца да сябе у Берасці. То бок Берасцейчыкі вельмі вялікі агродзенцы, што таксама ў Мінск. Я табе скажу, што днямі яшчэ была інфармацыя пра тое, што 33,7%, то бок траціна ад усіх будоўляў, якія ёсць у Беларусі, у Менску. То бок на ўсе астатнія 117 гарадоў і там вёсачкі, там і мястэчкі і гэтак далей, 66 засталося, да? А траціна ад усяго вось у гэтым мегаполісе Мінску. І што ж будуюць? Што ж будуюць? Давай паглядзім. Мінск красавчык, піша нам Денис Бліщ. І, відаць... І красавчик не для тебя. Я ўсё ж таки спадзяюся, што это іронія нейкая ў яго посце. Ну, сур'ёзна. Ці, калі няма іроніі, то вось яны, прыклады мінскай прыгажосці. Такія фотаздымкі можна толькі разглядаць пад саундтрэк гурта «Молчат дома». Эмалірованае судно, окошко, тумбочка, кровать. Один Макдональдс, у прынцыпе, неяк все ж таки... Зато уютно умирать. Все ж таки, як бы неяк выпраўляе гэтую сітуацыю. Сябры, вельмі хутка праляцела наша сённяшняя праграма. Ужо. І вось... Не паспеў слова нават сказаць. Ну, крыху паспеў. Ладно табе. Ладно. Але параўнанне мне нават такое даспадобы. Дайшлі мы да філасофскага твіта. Да найлепшага. Ад філасофскага да найлепшага рухаемся. Мы гэта не азначае, што філасофскі быў дрэнны, але найлепшы твіт гэтага тыдня яго аўтар. Ход думак. І твіт гэта гучыць так. Хочацца пераматаць гэтую серыю Black Mirror, таму што спадар пачытаў беларускія навіны. Калі у вас, сябры, такія ж эмоцыі... Глядзіце нашу праграму. Наша вам спачуванне, наша вам павага. Ну, а мы сыходзім на вакацыі. Сябры, наступны раз пабачымся не раней за чэрвень. За верасень, конечно же, за верасень. На год, на вакацыі. Такія вакацыі, да, на 10 месяцаў. А потым меня будуць пытаць, а дзе Чык-Чырык? Не, Чык-Чырык быў, ёсць і будзе, але давайте зробім невялічкі перапыначак. Да пабачення. Да сустрэчы.